Мяне завуць Сівак Аляксандр. Я прачту верш Уладзіміра Дубоўкі «Родная мова, цудоўная мова». Родная мова, цудоўная мова, ты нашых думак уток і аснова. Матчын дарунак ад самай калыскі, ты самацветаў яскравая міска. Кожны з іх барву дзівосную мае, вечным агнём зіхаціць, не згарае. Ты мне заўсёды была дапамогай, дзе б і якой не хадзіў я дарогай. Чую ў табе перазвоны крыніцы, чую ў табе і раскат навальніцы, чую павевы зялёнага бору, водгуль працы ў родным прасторы. І навякі яно жыць застаецца, вечнае так, як народнае сэрца.